На гэтых выходных вёска Грудзічына на Чыгірынскім вадасховішчы стане месцам песень под гітару, лазнева здараўленчага свята і вядома рыбалоўных спаборніцтваў. Міжнароднае музычна-спартыўнае свята «Вялікая Барт Рыбалка» ў сёмы раз пройдзе на беразе Чыгірынкі. Праграма распісана на 3 дні з 29 па 31 ліпеня. Тут выступяць музыкі з 8 краін. У пятніцу 29 ліпеня стартуе ўрачыстае адкрыццё свята – конкурс аўтарскай песні. Яго пераможца, дарэчы, атрымае кубак «Спяваючы карась» і магчымасць запісаць сольны альбом. Зладзіць міжнародны праект «Земля Высоцкага», у якім песні аўтара пераведзены на розныя мовы свету. Сярод гасцей свята знакаміты бард-дуэт Татьяны і Сергія Нікіціных і шансанье Псоя Караленка з Москвы. У суботу 30 ліпеня у 7 гадзін раніцы распачнуцца рыбалоўныя спаборніцтвы, стартуюць конкурсная праграма нацыянальных кухань і ўпершыню на музычна-спартыўным свяце вызначаць міс «Вялікая Барт Рыбалка». Начныя праграмы будуць складацца з канцэртаў, рэтра-дыскатэкі, інтэлектуальных гульняў.